Гэта вельмі важны крок у развіцці нашага грамадства, таму што эвалюцыйным шляхам прапануецца ўнесці змены ў грамадскае жыццё для таго, каб наша краіна крочыла далей. Важна вельмі адзначыць, што новы тэкст Канстытуцыі прадугледжвае замацаванне тых сацыяльных гарантый, якія наша краіна змагла дасягнуць за годы незалежнасці. І кожны чалавек мае магчымасць выказаць свае прапановы ў тэкст Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь.